У 1990-91 годах шматтысячныя мітынгі і маніфестацыі беларусаў, якія праходзілі пад бела-чырвона-белымі сцягамі, актыўная праца парламенцкай фракцыі Беларускага народнага фронту прывялі да здабыцця Беларуссю незалежнасці. І цалкам заканамерна, што 19 верасня 1991 года парламент яшчэ старой савецкай фармацыі абвясціў дзяржаўным гербам пагоню, а дзяржаўным сцягам бела-чырвона-белы. У 1918 апошнім годзе Першай световай вайны, калі развальваліся імперіі, паднявольныя народы пачалі дэклараваць уласныя свае незалежныя дзяржавы. Адпаведна шукалі, стваралі і дэманстравалі новыя дзяржаўныя сімвалы, гербы і сцягі. Не засталіся ў баку і беларусы. Нашая дзяржава, Беларуская Народная Рэспубліка, была абвешчана раней, чым многія іншыя, раней Польшы, Чэхаславакіі, Югаславіі. І беларусы таксама прынялі і паказалі всяму свету свой новы дзяржаўны герб пагоню і сцяг бела-чырвона-белы. У савецкай Беларусі бела-чырвона-белы сцяг старанна замоўчвалі і хавалі любую інфармацыю пра яго. Нават нам, будучым гісторыкам, за 5 гадоў навучання ў БДУ выкладчыкі пра яго нічога не сказалі. Ніколі ні слова. Хто замоўчваў свядома, як перакананы камуніст, а хто проста баяўся. Як ствараўся беларускі нацыянальны і дзяржаўны сцяг? Якое ягонае гістарычнае абгрунтаванне? Чаму абраныя менавіта такія колеры? Які быў ягоны лёс і якая будучыня? Пагаворым пра ўсё гэта са спецыялістам-гісторыкам. Бела-чырвона-белы сцяг з'яўляецца творам найноўшага часу, менавіта апошніх гадоў Першай световай вайны, калі пачало рэалізоўвацца шырока абвешчанае права народаў на самавызначэнне. Нацыянальныя рухі краінаў, некалі паглынутых імперіямі, якія сышліся ў бойцы святовага маштабу, пачалі дэклараваць уласныя дзяржавы і ствараць для іх гербы і сцягі. Некаторыя ўжо мелі свае даўнія гістарычныя сцягі, як, напрыклад, палякі, нехта толькі іх ствараў, звычайна праз спалучэнне 3 рознакаляровых палосаў выбіраліся колеры, якія лічыліся традыцыйнымі нацыянальнымі. Аўтарам бела-чырвона-белага сцяга называе сябе ва ўспамінах Клаўдзій Душ-Душэўскі, беларускі нацыянальны дзеяч, інжынер і дыпламат. Для колераў, абраных на беларускі сцяг, прыводзіцца сімвалічнае абгрунтаванне, папулярнасць белага і чырвонага колераў у славянаў і асабліва ў беларусаў з прадаўніх часоў. Прыцягваюцца гістарычныя крыніцы. І хоць дакладнага дакументальнага пацверджання існавання гэтага сцяга ў сярэднявеччы не выяўлена, маецца шмат гістарычных фактаў выкарыстання ў Беларусі спалучэння белага і чырвонага колераў, у тым ліку на сцягах. Адно з самых старажытных – бела-чырвона-белае чаргаванне радоў у муроўцы полацкіх храмаў 11-12 стагоддзяў, цэглы плінфы чырвонага колеру і белай вапны. У бітве пад Оршай у 1514 годзе наша кавалерыя ішла ў бой пад прапорцам з выявай чырвонага крыжа на белым полі. І гэтак далей, гэтак далей. Дакладны пачатак выкарыстання бела-чырвона-белага сцяга ў найноўшы час невядомы. Можна з пэўнасцю сказаць, што ў 1917-1918 годах яго прынялі беларускія як цывільныя, так і вайсковыя арганізацыі. І цалкам натуральна бела-чырвона-белы сцяг стаў дзяржаўным у Беларускай Народнай Рэспубліцы. Адрынуты ў савецкай Беларусі бела-чырвона-белы сцяг выкарыстоўваўся нацыянальным рухам у міжваеннай Польшы, у тым ліку камуністамі. У Беларусі праз усё існаванне БССР ён замоўчваўся, толькі зрэдку згадваўся як сцяг беларускіх калабарантаў на акупаванай немцамі тэрыторыі ў час Другой святовай вайны. Затое беларуская эміграцыя, урад Беларускай Народнай Рэспублікі ад бела-чырвона-белага сцяга ніколі не адмаўляліся. Пасля прыходу да ўлады прэзідэнта Лукашэнкі
у выніку рэферэндуму 14 траўня 1995 года, які незалежнымі юрыстамі разглядаецца як незаконны, а еўрапейскімі назіральнікамі як сфальшаваны, герб пагоня і бела-чырвона-белы сцяг страцілі статус дзяржаўных і былі замененыя трохі змененымі сімваламі савецкай Беларусі. Бела-чырвона-белы сцяг застаўся сімвалам беларускага нацыянальнага і дэмакратычнага руху. Нягледзячы на афіцыйны дзяржаўны статус у 1991-1995 годах, бела-чырвона-белы сцяг, пад якім была здабыта незалежнасць краіны, пры рэжыме Лукашэнкі неафіцыйна забаронены, а за ягоную публічную дэманстрацыю міліцыя, спецслужбы і суды беларускіх грамадзянаў пераследуюць і караюць. Пра тое, як бел-чырвона-белы сцяг закараняўся сярод беларускіх арганізацый, пра пачаткі яго выкарыстання, мы паговорым са спецыялістам па гісторыі Беларусі першых дзесяцігоддзяў 20 стагоддзя, кандыдатам гістарычных навук Станіславам Рудовічам. Стас, калі ўсё пачыналася ў найноўшы час з гэтым бел-чырвона-белым сцягам? Ну, на жаль, дакладна так ужо сказаць вельмі канкрэтна, назваць месяц не атрымаецца, таму што ў дакументах гэта не адлюстравана. Але хутчэй за ўсё вось эскіз бел-чырвона-белага сцяга быў створаны недзе ў канцы 16-го, пачатку 17-го года. Ну, ў 16-м годзе, можа быць, нават? Магчыма, не выключана. І гэта было хіба агульным трендзе. У многіх нацыянальных рухаў такія вот сцягі ў той час фармаваліся. Ну, безумоўна. Шла Першая сусветная вайна. Мы ведаем, што гэта суправаджалася за распадам імперыі, у тым ліку і расійскай імперыі. Асабліва пасля лютаўскай рэвалюцыі, калі быў звергнуты царызм, ажывіліся, актывізаваліся нацыянальныя рухі, у тым ліку беларускі. І ўзнікла такая патрэба, значыць, у сімвалах. Хіба першае дакументальнае з'яўленне візуальна гэта на губернатарскім доме ў Менску, дзе мы зараз знаходзімся, але яшчэ былі і в іншых мясцінах сярод беларусаў. Ну, значыць, на губернатарскім доме, тут трэба сказаць, гэта ўжо трошкі пазней, это 18-й год, калі сышлі адсюль бальшавікі у лютым 18-го года, і на некалькі дзён устанавілася, ну, уласна беларуская нацыянальная ўлада. А раней? Раней візуальных матэрыялаў такіх няма, але ёсць дакументальныя сведчанні. Апісанні, дакументальныя сведчанні. Якія, напрыклад? Ну, напрыклад, адразу пасля лютаўскай рэвалюцыі, літаральна праз 10 дзён пасля падзення Мікалая II у Мінску тут адбываецца такая масавая акцыя, арганізавана беларускімі дзеячамі пад назвай «Дзень беларускага значка». Гэта, як бы, ну, кажучы сучаснай мовай, свайго роду была такая прэзентацыя беларускага руху, беларускай ідэнтычнасці, беларускай мовы у тым ліку, ну і сярод іншага беларускага вось гэтага сімвала. Назаўтра газеты пісалі, што ў гэты дзень, вось учора ў Мінску, на вуліцах, у кавярнях, у кінатэатрах дамінавала забытая мова забытай беларускай вёскі. Вось. Я думаю, што, можа, ў кінатэатрах яна не дамінавала, бо кіно было нямое тады яшчэ. Вось. Але вось у кінатэатры «Гігант» адбыўся беларускі мітынг, на якім выступілі такія знакавыя постаці, як Скірмунд, Павел Раксюк, там Аркадь Смоліч, ну і іншыя дзеячы. Безумоўна, мітынг быў на беларускай мове. Вось, і на гэтым мітынгу упершыню было агучана патрабаванне. Тагачасны асноўны пастулат беларускага нацыянальнага руху ў той момант это аўтаномія Беларусі ў складзе дэмакратычнай федэратыўнай расійскай рэспублікі. І арганізацыі беларускія многія прынялі гэту сімволіку. Пашырэнне гэтай сімволікі адбывалася даволі хутка, хуткімі тэмпамі. Вось, і пра гэта сведчыць, напрыклад, рашэнне Цэнтральнай рады беларускіх арганізацый ўжо ў жніўні 17-го года. Значыць, это статут беларускіх нацыянальна-культурных гурткоў у войску. Вось. І там, значыць, у гэтым статуце, вось ён, нават такой лёткай распаўсюджваўся. Асобны пункт. Былі яшчэ такія рэкамендацыі, прапановы карыстацца членам гэтых гурткоў зноў-такі беларускай мовай, пісаць лісты да хаты па-беларуску, чытаць беларускую прэсу. А сярод іншага, значыць, вось быў такі пункт. Кожны член беларускай грамады ў войску павінен насіць беларускі нацыянальны знак. Белая стужка з чырвонай палоскай пасярэдзіне. Усе тры палоскі, белая, чырвоная і белая, адной шырыні. А які год? Это жнівень 1917 года. Это вось фактычна першае такое апісанне эскіза гэтага сімвала, значка. То есть малюнка. Тры палоскі і тры яны роўныя. А за межамі Беларусі?
Так і за межамі Беларусі сённяшняй таксама Дзе былі беларусы? дзе былі беларусы. Вось можна прыклад прывесці. У Адэсе было, у Адэсе і акрузе у той час знаходзілася до 100 тысяч беларусаў. Фронтавікоў. Это фронтавікі, якія былі прызваны ў расійскае войска яшчэ імператарскае, ну, падчас вайны на паўднёва-заходні фронт і асабліва на румынскім фронте было шмат беларусаў. Вот. А потым, калі вайна закончылася, фронт развальваецца, вось многія там канцэнтраваліся. Ну, апрача таго бежанцы 15-го года. Там Вось. таксама І там вельмі былі актыўныя такія беларускія арганізацыі. Вот. Лідары вылучыліся. Сярод іх Степан Некрашевич, напрыклад, Пятро Ільючонак, ну, іншыя, вот, якія потым ужо ў 20-е гады тут праявілі, сталі Які на сімвал прынялі, які? І вот, значыць, захаваўшы такі дакумент, вельмі такі, ну, просто унікальны, я павінен сказаць, гэта улётка арганізацыі «Беларускі гай», якая ўтварылася, тут беларусы Адэсы ўтварылі. Дзе Мінск, а дзе Адэса? Калі можам сказаць, што калі дашло да абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі, эта сімволіка была агульна прынятая арганізацыя. Беларускім грамадствам, скажем так, свядомым беларускім грамадствам, да, яна была прынятая. І я нават вось што хацеў бы падкрэсліць. Вось мы шукаем, значыць, нейкія афіцыйныя акты, нейкія там дырэктыўныя, так сказаць, рашэнні, якія вот зацвердзілі гэта. І цяжка нешта вось такое знайсці. Гэты працэс пашырэння этой сімволікі, значыць, вось чырвона-белага сцяга, пашырэння яго папулярнасці, ён адбываўся, як бы, так сказаць, стыхійна, спантанна. Натуральна, дэмакратычным шляхам. Добраахвотна, знізу. Это не тое, што недзе там, значыць, вот у нейкім дырэктыўнай установе за зачыненымі дзвярямі кулуарна прынялі рашэнне і потым аўтарытарным, значыць, чынам яго навязвалі. Як гэта сучасны чырвона-зялёны. Як гэта вось так, нешта падобнае. Хацеў спытаць, ёсць праблемы з вызначэннем аўтарства гэтага сцяга? Таксама это не проста не толькі ў нашай краіне. Ну так, такія праблемы ёсць. Да пачатку 90-х гадоў мы наогул нічога не маглі сказаць пра аўтарства. Но ў пачатку 90-х гадоў гісторыкі выявілі біяграфію Дождушеўскага, вядомы дзеяч беларускага руху, паплечнік і сябар Вацлава Ластоўскага. Так вось ён у сваёй аўтабіяграфіі, якая была напісана ўжо пазней, у 1934 годзе, ну, сярод іншага, там, як бы, між іншым, піша, што паўстала такая праблема, значыць, з нацыянальным сімвалам, сцягам, і мне было даручана зрабіць вот эскізы тася. А ён піша, што я зрабіў некалькі варыянтаў, і адзін з іх, менавіта вот бел-чырвона-белы, быў прыняты як беларускі сцяг. Гэта было яшчэ недзе, можа, канец 16-го ці пачатак 17-го года. І калі ў 90-х гадах 20-го стагоддзя Беларусь обновляла незалежнасць, дэкларавала, прыняцце то сцяга хіба было натуральным? Ну, безумоўна, безумоўна. Сцяг як бы новы па гістарычных мерках, то есть яму недзе больш за 100 гадоў. Так атрымалася, што ён удала вельмі ўпісваўся ў гістарычную традыцыю беларускай геральдыкі, адпавядаў эстэтычным густам беларусаў. Вось мы ведаем, што, напэўна, вось гэта спалучэнне белага з чырвона і, значыць, світкі там беларускія, паясы і ўсё такое пераважалі вось гэтыя колеры. Таму ён беларусу блізкі. У адпаведнасці з ментальнасцю беларускай ён быў блізкі, ён выглядаў прыгожым. Бела-чырвона-белы сцяг з'явіўся ў беларусаў неяк натуральна, арганічна, без гарачых дэбатаў і дыскусій. Сацыяльных сетак яшчэ тады не было. Сваімі колерамі і эстэтыкай ён трапіў у беларускую душу. У 1917-1918 годах ён быў прыняты практычна ўсімі беларускімі арганізацыямі, урадам БНР і стаў не толькі дзяржаўным, але і нацыянальным сімвалам. Найвялікшая справядлівасць гісторыі ў тым, што бела-чырвона-белы сцяг пасля здабыцця краіны незалежнасці ў 1991 годзе быў прыняты дзяржаўным сцягам і назаўжды стаў сімвалам беларускай дзяржаўнасці найноўшага часу. Ёсць гістарычная справядлівасць і ў тым, што ад нацыянальнага бела-чырвона-белага сцягу адмовіўся прэзідэнт Лукашенка. Тут ягоная паталагічная нянавісць да беларушчыны аказалася мацнейшай за палітычны інстынкт. Сваім чырвона-зялёным сцягам ён адназначна дакладна абазначыў сябе на варожым баку, як на фронце. Цяпер ніхто не памыліцца. Усе, не толькі грамадзяне Рэспублікі Беларусь, але ўвесь свет
дакладна ведае і з першага погляду распазнае. Вось пад бела-чырвона-белым сцягам ідуць беларусы, а насупраць пад чырвона-зялёным вораг.